Добрый вечер, шановные глядачи. С вами Александр Кнурович и «Атмосфера». И сегодня у нас спецвыпуск. Вы зауважили, что у меня у бороде з'явілася больш сівых волосов. Это не просто так, дорогие мои. Это я на задании редакции поглядел пресс-конференцию Лукашенки у день без выборов. 4 гадзіны и 22 хвилины открытого, отборного, маниакального трызнення. Я всегда стараюсь говорить искренне, мало вру, почти не вру. Чаго я толькі не даведаўся. І пра тое, што Афрыка прачнулася і не будзе больш пад бізуном, хоць мне здавалася, што гэта адбылося 60 гадоў таму. І што на перамовах паміж Расіяй і Украінай ён, я гаспадар, прапанаваў гарэлку, самагонку і каву. Не дзіўна, што перамовы пераехалі ў Стамбул. І што, оказывается, Маша Колесникова парушае турэмны рэжым. Таму да яе не пускаюць родных. Ну, оказывается. Памятаеце, ён жа казаў, што проста бацька не хоча да яе ездзіць. Яшчэ паўгода таму была такая версія. А яшчэ, што ён не прыгнятаў, гэта ягонае слова, ні адну партыю. І ў нас наогул свабода слова ў краіне. А яшчэ ж светам кіруе ЗША, якія разбурылі эканоміку Еўропы, поставили на колени Нямецчыну и вырвали. Так, менавіта, вырвали Вялікую Брытанію з еўразвяза. Думаеце, гэта ўсё? Не. Он там яшчэ і зігануў пры людзях. У гонар маскам. Не верыце? Мне вельмі хацелася б таксама не верыць і не бачыць, не ведаць пра гэта. Аднак я бачыў. І таму заварыце сабе гарбаты, а сёння можна і чаго мацней. Зрабіце бутерброд і усаживайцеся, як наемчэй. Цалкам прэс-канферэнцыю мы глядзець не будзем, дастаткова маіх пакутаў. Проста звернем увагу на лічбы і асабліва на надзвычай дзіўную матэматыку беларускай ЦВК. Паехалі. Лукашенко зменшыў колькасць зняволеных у Беларусі з 40 до 20 тысячаў. Ага. На время лукашенковского времени в тюрьме сидело больше 40 тысяч человек. Сейчас менее 20. Это хороший результат. Ну что, правда ці хлусня? Хлусня. Беларусь еўрапейскі лідар. У нас у турмах і калоніях крыху больш за 32 тысячи чалавек. Ні пра якія 20 тысячаў гаворка не ідзе. У разліку на 100 тысячаў чалавек у нас 345 сядзяць. У Польшы амаль у 2 разы менш, 180. У Нямецчыны 70. Гэта ў 5 разоў менш. Але глядзім далей. Колькі цяпер насельніцтва еўразвяза? Ну, па Лукашенку. Европа, Европейский Союз – это мощное объединение. Это больше 600 миллионов, по-моему, человек. Не. Статыстыка кажа 450 мільёнаў. Вось ён забыўся ці не ведаў? Трохи про нашу суседку, Литву. Так само было. Боже мой, ну нет Литвы. Ну нет, они ее уничтожили. Прекрасную страну. Было 3 миллиона человек, осталось миллион чуть больше. Нас все упрекают, что у нас там сбежало не то 1 200 000, не то 300 тысяч. До сих пор не посчитали. Ну ладно, пусть считают. Но у них же людей не осталось. Розніца ва ўзроўні жыцця паміж Літвою і Беларусю сёння фактычна ў 2 разы. Гэта ўжо з улікам коштаў, а заробкі там вышэйшыя ў 3 разы. Прамысловасць больш магутная. ВУП знішчаны Літвы сёння большы, чым у Беларусі. Гэтаксама, як і экспарт краіны. Нам бы вучыцца ў яе. Добры ўзор для нас. У тым ліку і згледзячы насельніцтва. Так, былі раней праблемы і з ад'ездам рускіх у пачатку 90-х, і ў 2011 пасля таго, як для літоўцаў адкрыўся рынок працы ў еўразвязе. Але апошнія 5 гадоў у іх насельніцтва расце патроху. У нас катастрафічна падае. І вядома, у іх ні пра які мільён гаворкі не вядзецца. Там жыве амаль 2 800 000 чалавек. Лукашенко проста хлусіць на пустым месцы. Сам сабе нешта прыдумаў, расказвае. Глядзім далей. На другой гадзіне ён наважыўся пакрытыкаваць Россию. Естественно, мы зависимы друг от друга, особенно мы от России.
И видя то, что происходит у вас там, иногда вы там задрали вы ставку сегодня банковскую до 40% на принципах либерализма. Ну, кто под 40% возьмет? І зноў хлусня. У Расіі вядома праблемы, там ключавая стаўка 21%, а гэта азначае крэдыты пад 25-27% для прадпрыемстваў, але ніяк не 40. Гэта ён завысіў у 1,5 раза. Вось як думаеце, як у яго гэта там працуе? Там проста паламаны калькулятар? Ці ён прапусціў у 3 класе школы тую чвэрць, калі адсоткі лічылі? Пэўна, заняты быў сяўбою. У нейкі момант ён успомніў пра рэйтынг Зеленскага. Зеленский плохой. Рейтинг у него там 13 или 10% остался, если выборы его не выберут. 10-12 рэйтынг. Ну так, людзі стаміліся ад вайны. Рэйтынг падае, але зноў не так. Цяпер рэйтынг Зеленскага крыху вышэйшы за 40%. Ёсць, канешне, дзве асобы з больш высокімі рэйтынгамі. Але гэта не Лукашенко і не Путін. Гэта Буданаў і Залужны. Тыя самыя людзі, якія асацыююцца з паспяховым адбіццём расійскай агрэсіі. А рэйтынг самога Лукашэнкі яго мералі ў 22 годзе. І тады 96% украінцаў яго ненавидели. Ну, в Украине меня там любимчиком был, как сегодня «Украинская правда» написала. Мне уже прислали этот текст. А сейчас, после войны, начала войны, я стал врагом. Да успокойтесь, я знаю мнение украинского народа о Беларуси и о белорусском президенте. Але наўрад ці ён такое стаўленне меў на ўвазе. І яшчэ пра Украіну, раз ужо заговорили про яе. В прошлом году в Беларусь с Украины, в Беларусь, тайно в основном, пересекая границу, прибыло 300 тысяч человек к нам. Вы уяўляеце сабе гэты поток? Возьмем калькулятор. Вайна трывае ўжо 1080 дзён. Гэта значыць, кожны дзень мяжу Украіны з Беларусю, там, дзе міны, агароджы, і 15 тысяч войскаў самой Украіны, і, канешне, беларускія памежнікі. Яе мяжу парушаюць амаль 3000 чалавек. Штодзённа. Уяўляеце? Нешта мне не верыцца. А вам не стаміліся? Гэтай дурноты было, як я ўжо казаў, 4 гадзіны з горачкою. І там проста няма нармальных, адэкватных кавалкаў. Я уяўляю, якім дзікуном з каралямі ён выглядаў у вачах замежных медыяў. Reuters, BBC, Sky. Было б вельмі сорамна, каб першы раз. А так, ну, п'яны камбайнер у дзіравых штанах і расцягнутай майцы алкагаліцы разважае пра перспектывы Microsoft, пра рэчы, у якіх ён нічога не разумее. Аднак збольшага ягоная хлусня была бяскрыўднай. Хто ж з нармальных людзей будзе тое глядзець? А вось Цэнтральная выбарчая камісія Беларусі падобна здзейсніла злачынства. Чарговы раз. Гэта не навіна, канешне, але яна пакінула статыстычныя сляды. Інтрыга? Давайте разбяромся. Давайте узгадаем, насельніцтва Беларусі ў студзені 2020 года складала 9 миллионов 400 тысяч чалавек. Пра гэта нам паведамляе Белстат. А на 1 студзеня 25-го колькі? Белстат пакуль маўчыць наконт гэтага. Але мы з вами, грамадзяне адукаваныя, можам і самі прыкінуць. Правда? Год таму лічба была 9 миллионов 151 тысяча. За год яна, зразумела, упала. Але наколькі канкрэтна? 60 тысячаў, не менш. Беларусы цяпер зусім не хочуць нараджаць, а паміраюць усё з той жа хуткасцю. Але давайте для роўнасці будзем лічыць мінімум 50 тысячаў. Ну, мінімум. Разам за 5 гадоў скарачэння насельніцтва на 300 тысячаў чалавек. Афіцыйна. А што ж у нас адбылося з колькасцю выбарнікаў? Здавалася б, яна павінна была таксама скараціцца. Нехай не на 300 тысячаў, але і вы не ўгадалі. Колькасць беларускіх выбарнікаў вырасла.
Мистика? Выкликайте экзорциста. Не, серьезно. На выборах 2020 года у выборчих список было 6 миллионов 844 тысячи человек. А на гэтых 6 миллионов и уже 900 тысяч. Это значит плюс 56 тысяч при падении насельніцтва. Но нехай падение не на 300 тысяч, выборы в 2020 году были все ж у жнівні, але на 270 тысяч докладно. Суд, да и только. Як гэта могло отбыться? Давайте фактор колькасці грамадзянаў старэйшых за 18 гадоў, але якія не маюць права голосу, улічваць не будем, як неістотна. Што ж тады? Адзін варыянт. Так, беларусы паміралі, але колькасць тых людзей, якія пераходзілі мяжу 18 гадоў, была большую за колькасць памерлых. За 4,5 гады на тыя самыя плюс 56 тысяч чалавек, знойдзеных у спісах выбарнікаў. Ну, можа ж такое быць? Тэарэтычна так, да і толькі не ў нашым выпадку. У нас ёсць дакладная статыстыка. За гэтыя 4,5 года ва ўзрост 18+ уваходзілі грамадзяне 2003-2007 гадоў нараджэння. А там у нас з нараджальнасцю было не вельмі добра. Наражаліся тады каля 90 тысяч чалавек за год, што ўскосна і пацвердзіла ЦВК. Паведаміўшы, што за апошні год спісы выбарнікаў папоўнілі 88 тысячаў новых беларусаў. Смяротнасць жа ў Беларусі цяпер каля 120 тысячаў чалавек за год. Гэта значыць, увага, колькасць выбарнікаў за гэтыя 4,5 года мусіла не павялічыцца на 56 тысяч чалавек, а зменшыцца на 135 тысячаў. ЦВК, невядома адкуль, дамалявала амаль 200 тысячаў чалавек. Вай-вай-вай! А Игорь Карпенко, гарэза, оказывается. Давайте паспрабуем спраўдзіць з іншага боку. Калі лічбы ЦВК былі праўдаю, то гэта азначала, што колькасць грамадзянаў, якія не галасуюць, маладзейшых за 18 гадоў, зменшылася за гэты час з 2 миллионов 556 тысяч до 2 миллионов 200 тысяч. Минус 356 тысяч человек. Дзяцей. На 80 тысяч за год павінна была скарачацца колькасць. Колькасць менавіта дзяцей. Гэта хлусня. Статыстыка не сходзіцца. Скарачэнне ёсць, але максімальная яго ацэнка 100 з нечым тысячаў. Тады нараджалі па 90 тысячаў за год, цяпер мінімальная лічба была ў 23-м. 63 тысячи. І каб звесткі ЦВК былі слушнымі, трэба, каб у Беларусі нарадзіліся толькі 45 тысячаў чалавек за 4,5 года. Гэта дакладна няправда. ЦВК падманула беларусаў з лічбай выбарнікаў. І не толькі тут. Ацэначная колькасць беларусаў, якія з'ехалі паўмільёна, калі улічыць яшчэ і іх, толькі не ўлічваць дзяцей, то выйдзе, што ў спісах мусіла быць не 6 миллионов 900 тысяч, а крыху больш за 6 миллионов. Гэта значыць, на выбарах прагаласавалі практычна ўсе грамадзяне, што былі ў наяўнасці. Але гэта добра. У Гомельскай і Магілёўскай абласцях прагаласавала відавочна больш насельніцтва, чым было на той момант. Матэматыка. Вельмі сумная матэматыка. Вернемся до абмеркавання прэс-канферэнцыі Лукашэнкі. Завершальным акордам для мяне прагучала заява гэтага чалавека зноў у бок Нямецчыны. С Германией у нас много общего в политике. Очень много. Диктатура у нас одинаковая, что у вас, что у нас. Только у вас она в последнее время как-то наклонилась. Ну вот вы получили результат обнищания страны. Як вам? Мне здаецца, гэтая думка праходзіць праз усё ягонае жыццё. Гэта ягоны узор для пераймання. Германия была поднята из руин благодаря очень жесткой власти. И не все только было плохое связано в Германии с известным Адольфом Гитлером. Ведь немецкий порядок формировался века. При Гитлере это формирование достигло наивысшей точки. Это то, что соответствует нашему пониманию президентской республики и роли в ней президента.
І фінальная кропка – зігаванне. Гэта ён так узгадаў жест Маска. Там вокруг Трампа бизнесмена, миллиардера, крутятся такие же миллиардеры, типа Маска. Але скажыце, каму яшчэ ў Еўропе з асобаў, якія ўважаюць сябе кіраўнікамі, прыйдзе да галавы кідаць зігу з любой аргументацыі? Пагатоў у Беларусі. Гэты чалавек выглядае як хлус, расіст, сексіст, хам, які зусім не ўмее сябе паводзіць на людзях. А да таго ж, здаецца, яшчэ і нацыст. Такая сёння, на жаль, атмасфера. Беражыце сябе, дарагія мае гледачы. І ні ў коім разе не глядзіце вось гэтага. З вами быў Александр Кнырович, і ўбачымся праз тыдзень.